Так, вітаю всіх. Вітаю, Люсі, дякую за твою віру в мене. Ми починаємо. Зараз почнеться з PlayStation State of Play, ось на яким нам нічого не обіцяли, но точно уже я побачила, що буде Death Stranding. Ось. Ми починаємо з Monster Hunter, який зараз везде. Ось. Його геймплей вже є, прев'юшки є. Сподіваюся, буде Чоловік-павук 3. Ні, точно його не буде, хоча буде Росомаха, коли ти пам'ятаєш. Вони вже анонсували, що після Чоловіка-паука 2 у них вийде гульня по Росомахі у Insomniac Games. Так, зараз я додам чатик. Ось. Всі все бачили на будучині. Вітаю, Анна. О, а ти не хочеш приєднатися до мене? Я веду, я вже питала, но ти не відказала. А, ну, доброго тогда тебе этого self-care day. Ось. Ну так, гэта Monster Hunter новий. Хто чакае, той ведае. Wilds. І ён уже хутка выходзіць, не? Вітаю, Фінкер. Я вам зроблю гучнее немного. І себе так само. Хотя не, я вот так ось себе зроблю, а вам назад униз. Тыц, тыц. Так. Ну і предзаказики, ось гэта вось все. Вітаю всіх, я Рёдзо Цуджи бла-бла-бла, продюсер Monster Hunter. この他にもタイトルアップデート第1弾で追加されるコンテンツはまだありますが、詳細は改めてお知らせしたいと思っております。本作は発売後に数回のタイトルアップデートを予定しています。タイトルアップデート計画についてはmapa их апдейтов, все бескоштовные будут. 2月28日の発売まであと少し。Яны 28 лютого уже выходят. 皆様に楽しんでいただけることを心よりお待ちしております。И вот там было бачно, что весной будет контент новый, и летом. Это Шива, продюсер Monster Hunter. Так. Sega. То есть новые Streets of... от стваральников Streets of Rage 4. Шиноби? Что-то типа Шиноби... Про Шиноби, но виглядає круто насамрэч. Мені подобається вельмі стиль такі. Weapon a tool, each tool a part of the whole. This is the mastery of a shinobi. Ну, стильово вельмі прям. І бачно механіки. О, Шинобі, так. Art of Vengeance. 29 жнивня вийде. Уже можна предзаказати. Sonic Racing 2. Sonic Racing Transformed 2.
Ну, гэта, дарэчы, хто не ведаў, першая частка насамрэч была вельмі добрым клонам Маріо Карта. Вось. І са сваёй механікай, трансфармацыі, якую потым Маріо Карт 8 можна сказаць, што і стылю, но... Ну, часткова стылю, ладно, я не буду тут уже занадта на Маріо Карт гнаць. Ну, насамрэч, франшыза Соніка зараз на пад'ёме пасля фільмаў, серыялаў. Так што ім трэба гульні, каб выходзілі. Ну, нават не трэба, а проста гэта вельмі прыбыльна. Прыбытак вялікі ў іх зараз будзе з іх. А, Crossworlds? Нават не Transformed? Зачынены нетворк-тэст 21 лютага будзе. Но даты рэлізу пакуль не было. Бандай... Гэта... А не, гэта не то. Асвабадзіць з гэтай рэальнасці, каб зноў шестерёнкі часу правернуць. Яны абодва былі з іншых светаў, но іх судьбы пачалі пераплетацца, і бітва судеб пачнецца. Гэта Діджимоны? Короче, Діджимоны, так. Бойкі з багамі, паміж сусветамі, бла-бла-бла, з дапамогай Діджимонаў. Гісторыя сувязі, якая праходзіць скрозь час. Ну, гэта у мяне не паказвалі Діджимона ў дзяцінстве, таму я не фанацею па гэтаму франчайзу, но як альтэрнатыва пакемонам, я ведаю, хтосьці фанат є. О, Lost Soul Aside! Наконец-то яе пакажуць. Гэта кітайц, якой в адзіночку пачаў распрацоўку сваёй гульні, слэшера, Lost Soul Aside, в стылі там Devil May Cry. Яго заметила Sony і взяла да сябе і дала яму кучу грошай, і ўжо прайшло 10 гадоў з гэтага часу. Вось, ён думаў сам релізнуць. А не, вось, яму Sony дала грошы, студыю і раскруціла гэта да вялікай гульні. Ну, як вялікай, да сярэдненькай гульні. Вось. У меня был жудасны сон, што пачвары уторглись у наш свет. Вельмі моцная істота прыбыла з неба. І ў адзін момант сон пракраціўся. Гэта насамрэч проста сон? Быў ли гэта насамрэч проста сон? Уся моя надзея з табой? З табой. Come, Kaiser. We will travel across worlds, leap through dimensions together. Пашлі, Кайзер, мы будзем падарожнічаць па светам і паміж даменшынам, як это? Божечка. Я бачу вялікую сілу у цябе, твой лёс, якой патрэба исполніць. Дазволь мне быць твоей помстай, твоим клинком у твоей руке.
never wanted to be a hero, Ти ніколи не хотів бути героєм. but for humanity's sake, Но для усього чоловічества ти повинен. Then give me your power, Тоді Arena. дай мені свою моц. Арена? Арина? О, у мая уже вийти так хутко. На ПК Hi так само everyone, I'm вийде. Sean Benson. We've got several updates today from partners around the world, starting with news from the Like a Dragon series. О, Якудза Like a Dragon. First Новина. up, a playable demo of Like a Dragon, Pirate Yakuza in Hawaii arrives on PS5 this Friday. Демка Like a Players can try Dragon out two Пірат battle Якудза styles, на including Гаваях Goramajiba's new Sea Dog сьогодні style, буде as well as доступно. engage in naval battles at the Pirates Coliseum. Assassin's Creed Black Flag. Тільки Якудза Black Flag. Ой. Sega and Mint Rocket joined forces in Ichiban's Holiday, a new crossover DLC coming to Dave the Diver. І у Dave the Diver буде нове кросоверне DLC з Якудзой, де Ічибан вам допоможе знайти нові рецепти у банджо суші. The Splitgate 2 Alpha begins February 27th Альфа on PS5. Splitgate 2. Use portals and futuristic physics to dominate the arena. Ну, короче, and play a new Portal 24-player за mode шутер. where 3 teams compete on a massive map. Portal Competitive. Ось. ladies and gentlemen, my name is WWE Paul Heyman. 2K25. I'm here to give Wrestling you an Paul exclusive first look Heyman. in the future of the WWE 2K franchise. Ексклюзивний перший погляд на будущую франшизу WWE 2K. With the island, players enter an online environment filled with WWE-themed landmarks, quests, live events, and shops with up to 50 О май гад, гэта PlayStation Home, толькі гэта WWE Home, дзе карацей Island гэта такой а-ля а-ля Hangout Spot, где вы можете просто с друзьями зависать, набывать на своих персонажей гэтыя одяг. Там много разных активностей, ну, короче, такая просто а-ля Second Life. Угу. І он хутко уже вийде. 14 соковика. Borderlands 4. I'm Randy from Gearbox. And I'm Randy from Gearbox. And you know why we're here. Ренді We're here for Варнер you. Are і you Ренді ready? Пічфорд It's з 2025, Gearbox. and every day І we are вони getting нам зараз closer to покажуть the launch of трейлер Borderlands 4. Borderlands 4. Let's go! С кожним днем ми все ближе до запуска. Виглядає як Borderlands 3. І 2. І 1. Ну не, ну... Я об этом просто насамрэч не бачу эволюцыі. Гэта лёгка магло бы быць как какой-нибудь DLC, expansion. І нават на пресі... Так, нават на пресіквел. І Тіні Тайнас... Тайні Тінас Wonderland. So badass, so much fun. I want more. We don't have to wait long now. Borderlands 4 is going Это to правда, break ну free вот. for its special state of play this spring, focused Я би на їх exclusively місце on Borderlands 4. We're зробила diving б, я deep, не you guys. ведаю, Join us. Borderlands 4, новий state of движок, play або for там combat, зробила vault больш hunters, action синематикаў skills, і exploration and discovery, everything. зрабіла бы, я не ведаю, сюжэт, тому All што on яны PlayStation ведаюць, 5. што є лепшы Randy, do you have сюжэты anything else for us? нават у I think I франшызе do, Randy. Borderlands, What is it? Don't hold out Tales on me, from the Randy. Borderlands Help першая me, baby частка, bird. дзе Who можна wants the launch зрабіць, date for ну, вось Borderlands як 4? там, Randy.
І Well, просто, Borderlands і 4 просто, launches я просто worldwide додати for гэта everyone як, on September 23rd, 2025. як таку адвенчурную частку Borderlands. Spring. То бок, калі я там, я праслушала, пробачце, калі вы, ну, хутка выйдзе. Haze Light і Originals, гульня новая ад распрацоўшчыкаў і Takes Two, і A Way Out, і Brothers A Tales of Two Sons. But I really don't do small talk. І тут ми гуляємо за Мію і Зою. Вось. Дві письменниці, які живуть у різних мірах, But how are we supposed to get out of here if we don't start to trust each other? I don't но їх затягує у історію сяброўства. Яны павінны давяраць адна адной. for this story from when me and my sister were younger. Look at all of this. It's amazing. I base the story around my dad. All I can do is write this. Одна свою історію написала з свого дитинства, а другая історію про свого тату. Ну, заснувала історію на своєму тату, на житті з її татом. I wrote it when I was a kid. What sort of devil Ось. child were you? What now? I did not sign up for this. Brace yourself, Zoe. Split Fiction. Вийде 6 сакавіка. От распрацоўшчыкаў Даны Кворі, гэта іх новая гульня ў іх серіі Dark Pictures, якая будзе ў космосе. Так, гэта Supermassive Games. Мы ўжо бачылі тизеры да яе. Яна вельмі доўга ў распрацоўкі. Гэта Мегамен алі Гёрл. Гэта і Takes Two, але VR sci-fi. Не VR-ны, ну, гэтай дзяўчынкі аля былі в VR. Вось. Но я і чекаю. Гэта маё цела ідзе ў адзіным накірунке, а мой розум у іншым. Што гэта? Alien organism. It still doesn't feel real. Іншаземны арганізм. Боже, вирятуй нас. Do you think Або Graves допомоги knows more нам. about this substance than he's letting on? We can't take any chances with him. Ён ведае больш, чым ён нам расказвае. Мы не павінны рискаваць. Яго... I know this will be difficult. Карацей, яно репліцыруе нашу чалавеческую форму і замяняе нас. Яно там... Мы павінны даведацца праўду. Дырэктыва 8020 або 8020. О, кастрычніка другого ўжо выйдзе. Ань, ты чакаеш дырэктыву або Split Fictions? Так. Гэта Dark Pictures. Ну, працяг. Five Nights at Freddy's, новая гульня якась, мабыць, уже анансавана. Я просто не сачу за гэтай франшызай. You could sustain significant injuries while attempting to retrieve it, including but not limited to death or dismemberment. Ну, новий FNAF, короче. The retrieval process to go smoothly and without incident. But just in case, we suggest you get your affairs in order before arriving. З головоломками FNAF. Це цікаво. Secret of the Mimic. Таємниця Міміка. Чекаю про космос, вони минулої частини якось випускали на Хеллоуін. Вже якось довго не виходять. Наші робіть трейлери спільнять We're the creators of the Midnight Walk.
cozy horror game created entirely in О, clay. Midnight where you would Walk. journey down a nightmarish Яна highway виглядає як riddled with terrors стоп-моушен, that will devour клеєва you and your така little lantern creature. хуйня, но кріпова. Together with your Так little само. friend, you must Вельми. outsmart these terrors and bring back fire to І this мені mad вельми world подобається, що we've виглядає handcrafted як for you. So please enjoy справедне this short gameplay preview. ручная анімація така ляльковая, но з ефектами гульнявымі. Вот вы бачыце, вось пайшла вось гэтая штука. Гэты вагонь. Вагонь? Я вже забыла, як я начувався. Ти, магчыма, ідзеш да луннай гары, правда? Зачыні вочы, каб зрабіць рэчы відавочнымі або бачнымі. Зачыні вочы, прабачце. The Midnight Walk. 8 мая. Я VR вось яе вельмі крута будзе прайсці. Ну, у мяне няма VR. Special thanks to Klaus Ну, яна Zanella выйдзе for і that на і updated звычайна, look at і the в Midnight VR. Walk. І так можна будзе гуляць. Up next, a quirky new adventure from Konami. Новая дзіўная падарожжа ад Konami. In Darwin's Paradox, you play as Darwin, a У clever парадоксі octopus who Дарвіна finds ми himself гуляємо за dumped near a Дарвіна, highly suspicious food октопуса, processing center. якого похищають. І он Use Darwin's natural оказывается camouflage and inking skills to центрі escape the апрацоўкі facility and ежы. save the world from aliens. І ён павінен збегчы адтуль і выратаваць свет ад іншаземцаў. Выйдзе ў гэтым ходзе, даты пакуль няма. We're excited to названо. reveal a brand new title from Koei Tecmo Games and Omega Force. Новий тайтл від Koei Tecmo і Omega Force Warriors Abyss. Рогалік у франшизі Warriors. Это, кажись, Vampire... Call on powerful Як allies. це, боже мій? Vampire Survivals бот, And но... experiment with tons of playstyle Koei combinations to Tecmo. send the enemy hordes flying. A roguelite hell awaits when Warriors Abyss launches on PS5 and PS4 later today. О, і я на сьогодні вже вийти. For whom are you working? I won't forgive you. А не мушу? Prepare yourself! На кого ви працюєте? Я A вас не PS2 era classic прощу. returns with Onimusha 2: Samurai's Destiny. Анимуша 2 Лёс самурая. Capcom is enhancing the original game with HD graphics and a host Ремастер of з quality of life HD features, графікою including fine-tuned analog controls. і лепше керування. Immerse Больш yourself in сучасне. Juve's hard-boiled journey and fight through a world of turmoil alongside trusty allies. Onimusha 2: Samurai's Destiny comes to PS4 on May 23rd and will be available for 23 мая pre-order later вийти, today. вийде на PS4, то бок навіть не буде Looking to версії для 2026, PS5 let's нативної, check out буде a на new trailer for PS4. Capcom's latest entry in the series. Ну і новий Onimusha: трейлер Way of the протягує Sword. франшизи Анимуша Way of the Sword. Ось вона вельми добре виглядає. Покажи, на что ты способен.
Бой на мечах гэта і пра сіру. Я не паспела прачытаць. Можаш запрасіць сколькі сяброў хочаш. Гэта дрэнна. Чаму яны такі взъерошеныя? Я рада, что с вами все добро. Кто? Что? У 26-м году выйдем. Metal Gear Solid 3 Delta, ремейк Metal Gear Solid 3 Snake Eater. He's coming here, I'm sure of it. America is out to destroy the Shagohod and get its hands on your inheritance. The Philosopher's legacy. Then they're out to kill me as well. What's the story between you and the boss? She was like a mother. And my master. The Cobras will take care of him. Ну, мені здається, я вже бачила цей трейлер. Так, це трейлер, який вже вийшов. І тут зараз буде, що я вийде 28 червня. Цей трейлер був неділю тому. Ну, это... Why'd you come back? There's nothing for you here. Go home. Go back to your boss. I still have the Shagohod and the legacy. There is nothing America can do to stop us. Вітаю, Нернере. Познато сьогодні. Так гэта як показывают трейлеры, так я бы и была. Я не выбираю час. Ну, вось, 28 жніўня выйдзе. І тут зараз будзе Episcape. Пробачьте за спойлер. Заметила, что Metal Gear Solid соединен играть, где нормально показать человечий дуб. Ну, это Кодзима. В Death Stranding, по-моему, так само там нормально все показывать. Что гэта, что гэта? Ну, гэта ж не Резидент. Что гэта? Deus Ex? Не. Резидент. Ага, не, боже мой, гэта новая гульня. Пробачьте. Ее уже анонсовали. Яна прикольная, но немного выглядае. Ну, вось вы бачыце. Але можна дзе-небудзь на вострове Фиджи, Тихім океане у тебе теперь магчыма? Это такое немного Metroidvania, немного Souls-like. Выйдет 4 верасня Hell is Us. Гэта новая студыя, но яна ад... Ну, тут выхадцы з розных вядомых студый у ёй ёсць. І таму все такі, ой, прыкалёва, но мяне не... О, гэта гэтай. Боже мой. Lies of P? DLC? Зима. Зимовая DLC. Вітанкі Моанны. Окей. І гэта.
Мауі так само. Гэтаму Мауі. Прабачце. О, і коткі. You're not the puppet I was expecting. Who are you? She was looking for someone. Legendary. She stepped up only because no one else could. Too many stalkers were lost to that evil. I'll do whatever it takes. Your survival is all that matters. Nothing else comes close, not even my life. I swear I Якось won't be дуже late. дивно, вони показують Souls-like. Not again. Ти про Lies of P або про вось тое, што было Hell is Us да гэтага? Гэта што, сапраўды там такая вялікая затрымка, што вы толькі зараз? Pixel Junk, новая гульня, медытацыйная будзе. Гэта гарна. Гульня, зробленая Байоном. Ну не, у мяне няма затрымкі. Чаму ў дзвярэй є вочы? Ну проста гэта распрацоўшчык, па-мойму, Res Infinite. Няма стварання без разрушэння. Таму што знішчанне гэта не канец, но пачатак чагосьці за мяжой. Чалавечае жыццё канечна, і пагэтаму мы павінны там штосьці эксплор. Мечты іншага. 皆さんこんにちは。Qゲームスのクリエイティブディレクターのバイオンです。Креативный директор Байон. いかがだったでしょうか。破壊なくして想像はないというテーマのもと、ドリームオブサナザーではシューティングゲームの常識を覆す体験ができます。武器で傷つけたり破壊するのではなく、抽象化している散らばった世界を具体化して想像することができる。 Короче, ідзе ў разнос з нормамі шутараў. プレイヤーは幻想的な夢の世界やダイナミックな変化を与えることができます。 Гэта все клауд рендеринг, воблачны рендеринг, і гэта як Dreams гульня, толькі. Hey everyone, I'm Kristen Zatani, and I'm excited to share even more PlayStation news in Ну, today's гэта show. распачоўшчык так Pixel Junk і Res Infinite. Ремастер Days Gone. Дефінітивна версія. Карацей, той, хто хоче побачити Days Gone 2, треба вам зараз ось прям предзаказаць вось гэта зараз і набыць на релізе, тому што яны паглядзяць на гэтай продажы і тады ўжо будуць думаць, рабіць ли Days Gone 2 або не. Вось. And if you purchase Days Gone on PlayStation 4, you can upgrade to a digital version of Days Gone Remastered and get all the content and features for $10. Калі у вас уже є Days Gone, ви можете заапгрейдитися на гэту версію за $10. 25 красавіка. New DLC is coming to Stellar Blade this June. Нове DLC для Stellar Blade. Goddess of Victory Nike on a new boss battle, collectible dolls and stickers, plus a new outfit. Гэта ремастер был. Both the Nike DLC and the PC version of Stellar Blade launch this June. We've got some great PlayStation Plus updates today, starting with game catalog titles arriving on February 18th. У PlayStation Plus у подписке будзе. And launching in a game catalog, Lost Records Bloom and Rage from the creators of Life is Strange. От Dontnod, от распрацоўшчыкаў Life is Strange, вось гэта вось гульня адразу выйдзе у падпіске PS Plus Extra. Так што, Аня, можаш на рэлізе зразу пагуляць.
What begins as a tale of 4 friendship will eventually blend дзяўчынкі, reality, які dreams, and the трапляюць unknown into a dual у timeline journey. перадрагі, і The first таймлайн episode of Lost Records, Bloom and Rage, таймлайн arrives February расходзіцца 18th, ў 2 with the розных second episode таймлайна arriving in April. гісторыя. Вось. І першы We're also эпізод excited to выйдзе confirm two unique 18 indie titles числа that will праз launch in the 5 game дзён. catalog later this year. Explore a 18 mysterious лютага. mansion and blueprints, a О, genre-bending architectural Блакітны adventure. прынц. Мы яго ўжо бачылі летам на Summer Game Fest. Гэта такая Every door is a new decision as you build out a галаваломка. sprawling manor with 45 shifting rooms, adding layers of strategy, puzzles, and exploration. З новымі галаваломкамі ў кожнай комнаце, кімнаты Blueprints launches day one заўсёды into game catalog this spring. розныя, і ў гэтай весной ўжо выйдзе, но даты няма. Abiotic Factor is a 6-player survival crafting game from PlayStack and Deepfield Games. Ой, Stranded наступная miles beneath the surface, you and a team of scientists гульня для survive ingenious шестерых gear and на traps and выживание. outwit your enemies, and make this Survival. bizarre underground complex your new home. Ну, мультиплеерная. Abiotic Factor will be available in game catalog when it launches this summer. І таксама релізніцца адразу ў Now let's падпіску. get a sneak peek at games coming to the Летом. PlayStation Plus Classics catalog. І Coming soon класіка, are the старыя first 3 гульні, Armored Core titles from the original ретро-геймінг, PlayStation. Armored перші Core, 3 Armored Project Core, Phantasma, and Armored Core Master of Arena. Meanwhile, Patapon 3 slides its way Так into само the Classics Patapon 3. catalog next week. у нас Patapon 3 выйдзе на наступнай недзелі, а Armored Core, па-моему, вясной. Ніхто не ведае, як гэта сталася з светам. Яно паглынула ўсё прошлое, ўсё мінулае, толькі я засталась. That was a fatal mistake. Гэта была фатальная памылка. Eclipse Glow Games прэзентуе. It's the aura of the Grail pieces. I can sense it. Гэта аура і частак граля, я іх гэта адчуваю. My wish can be fulfilled. О май гад. Кайдзю. Wishes come at a price. Моё ожидание может быть исполнено, но у іх є цена. Каб ісці за сваімі жаданнямі, гэта спаймаць свой дум, свой гэты сваё знішчэнне. Якось а-ля Final Fantasy. Gwendolyn, this is your final warning. Гвендолін, гэта твоє апошняе папярэджанне. Ой, 3 FPS. Все, повернулись. Quarrel lies not with you, but I will take back everything that belongs to me. У меня до тебя няма ніякіх прэтэнзій, но я заберу ўсё, што належыць мне, нават калі кошт гэтага моя душа. Tides of Annihilation. The table is dead. It exists no more. Стол помер, ён больше не існуе. Гэта новая гульня ад Bungie? Не. Гэта новая гульня ад гэтых, божухна. Raycon Games, не? Выглядае як яна. Вельмі выглядае як Raycon Games. І гук той же, ну везло. Raycon Games гэта распрацоўшчыкі Руінера. У якой є беларуская лакалізацыя, но яе нельга включыць. Ну, я ўпэўнена, што гэта яны. Палякі, дарэчы. But the path we walk demands the extreme. I remember you. Ну, гэта 100% яны. Metal Eden. Так, Raycon Games, бачу, так, гэта яны.
Death Stranding? А, нет. Build a Rocket Boy, IOI. Мои вспомины все еще мутные. У моей голове є провалы. Ты выжил. Гэта просто хардвер, якой мне застаўся. Гэта актор, вось да гэтага, у якога там штосьці даставалі з бошкі. Ён з Dark Pictures House of Ashes. Я помню гэта. Весь гэты час ты просто хацеў адказ по поводу того, что у тебя ў башке усталявана. Гэта не першы раз, калі у нас фатальная памылка з твоей тэхналогіі, з твоим чипом. Я ведаю, што павінен зрабіць. Гэта адзіны шлях. Mind's Eye. Ні пра мне не говорить. I'm Leslie Benzies, director of Mind's Eye. Builder of the boy's new action adventure set in a fictional city. Директор гульні. Action Adventure у горадзе Red Rock. Про все, что вы бачили, было на PS5 Pro захоплено. І выйдзе пазней у гэтым годзе. Ну, ад трэцяга лица, як я бачу. Так. Шутан. І пра этычныя і маральныя гэтыя бокі AI. ШИ. Что там здарылось? Это была пастка. Роби, что хочешь, но не страць яе. Шины пробитые, далее пешком. Іду до тебе зараз. Пошук і ратаванне. Яны зламаліся, яны пачалі нас атакаваць. Ну, окей. О, PlayStation Studios. Штосьці ад PlayStation Studios. Ghost of Yotei. Привіт, Yotei. Працяг Цушимі. Яна заўсёды павяртаецца. Death Stranding 2. Гэта Death Stranding. Нет. А шо гэта? Solitary 4. Гэта цвет, гэты момант. Гэта выбор. Helldivers? Не. Кто-нибудь ведае? Eclipse? Кожны раз, калі сонце памірае. Магнус правіць. І все пачынаецца нанова. Но после кожнай смерти я заўсёды павяртаюся в ней. Рогалік зноў. Ад распрацоўшчыкаў Returnal, мабыць, гэта новы гуня. Я ведаю, што ты тут, і я цябе знайду. Ну, ад Housemarque. Новая гуня, не? Сарос. Ну, хто распрацоўшчык, скажыце мне. Мне трэба ведаць. Housemarque, так. Ну, духоўны працягнік Returnal. Павярні сильней.
2026 год. Hey everyone, I'm Gregory Loudon, creative director at Housemarque. We are Не, не thrilled пряме to announce that продовження, our я маю latest game, на увазі Saros, is просто, launching що next це year духовний on протяг, PS5 тобто так and само enhance the той же PS5 геймплей, Saros is the ultimate evolution так само ти of там the Housemarque gameplay перерождаєшся. first experience. It's a new Это наша single-player ультимативная IP that builds on эволюция. Returnal's award-winning Ось. first-person І action. Йонг You play гэта зараз і Arjun сказав. Devaraj, Ми performed by the працягваємо brilliant ідеї Rahul Returnal у гэтай Arjun гульні. is a powerful enforcer, І гэта searching типа for наша answers самая on a моцная hostile, гульня shape-shifting будзе. planet, haunted by З an самым ominous большим eclipse. бюджетом All of і us at Housemarque can't wait to share more about Saros, with our first look at gameplay coming later this year. Thanks for watching. І геймплей у гэтым годзе летом пакажуць на Summer Game Fest. Ну, у іх кожная гульня, у них ніколі не было сіквелаў, яны кожны раз новую вселенную рабілі, так што... Все? Все. Аліо. Не, яго не будзе. Прабач, Анна, но яго 100% не будзе. Доўга чакаць, так. Но Returnal у якім выйшаў? У 21-м? 5 гадоў, нармальна для AAA гульні. Мне здаецца, пасля Returnal ім далі вельмі вялікую грошы на гэтую гульню, і тут будзе іменно эвалюцыя геймплея Returnal і яго ідэй. Вось. Но не было Death Stranding. А ведаеце, чаму я подумала, што будзе Death Stranding? Таму што калі вось я тут заходзіла на страніцу гэтага PlayStation, вось тут вось трансляцыі, і вось тут вось Death Stranding 2, спецыяльная панель 9 гэтага сакавіка будзе. То бок па Death Stranding тады асобна будзе вось гэтая рэч. Цікава. Заклікбейтила нас, рассказывай. Ага. Ну, добра, што я ў назве не пісала, што зараз будзем глядзець Death Stranding, тому што гэта зусім было бы. Так, ну што, каму што спадабалось? Насамрэч неблага. То бок, вось новая гульня. Гэта, ну, такое себе, ну, цікава. Metal Eden анонс. Хай будзе, мабыць, іх беларуская будзе на рэлізе. Ну, субцітры маю на ўвазе. Tides of Annihilation. Ну, прыкалёва. Blueprints добра. DLC. Гэта прыкалёвая рэч, то бок у іх Pixel-Junk гэта такой заліпательная рэч бо. Ну, Metal Gear Solid трейлер вышел, як я казала, 5 дзён таму. Дзякую за нагадванне. Split Fiction, Last Solo Side дату показалі, гэта добра. Ужо. Вось. Ну что, все? Сканчиваем наши посиделки. По трейлеру все прикольно, или будет цікавіше, коли вийде спробувати? Де я його запущу? Ремастер Days Gone — це кринжово. Ну, давай почитаємо просто. — 25 красавіка. І на ПК так само він виходить. І на ПК і вийде якось тут Broken Road DLC зломана дорога. Ну, я говорю, яны гэта робяць просто як ацэніць, таму што яны чуюць, што вось гэта і все, вось гэта і все яны чуюць, пожалуйста, Days Gone 2, нам трэба другая частка. Ну, што Days Gone стаў такой улюбленай гульнёй. Вось. І гэта зараз будзе ацэніць, наколькі яна улюбленая. То бок,
колькі зараз гэта людзей купіць рэмастер, яны паглядзяць, наколькі плацежаспасобная фан-база ў гэтага тайтла, і будуць ужо вырашаць, рабіць другую частку або не, таму што якраз зараз асвабадзілась гэтая студыя, таму што іх заканцілі гульню, по-моему. Такая была лайф-сервіс, ну, онлайновая. Так што як-то так. Я люблю, але на що мені купувати ремастер, це без сенсу. Ну, ти ж любиш? Раз любиш, купи. Ось. Ну, тоді 9 сакавіка у нас вот буде Death Stranding панель. Покажуть Death Stranding. І мені здається, яна ж вийде у гэтым годзе уже Death Stranding, так што павінны паказваць уже багата. Ад гэтых слоў недзе плача адзін тут Говард. Ну, так Skyrim же покупают. У чым праблема? Дигимоны, Борда 4. Five Nights at Freddy's. Ладно, все. Завтра выйдет. Кто выйдет? Что выйдет, Ань? Давайте скончым на вось гэтым, на чымсьці добрым. Death Stranding. Не выйдзе. Гэта стрым будзе 9 числа. Праз 3 недели, 4. Я просто з-за гэтага пляжа адразу падумала Death Stranding, но потым такая не. Ну, хотя гэты аўдыо, дизайн. This world, this moment, this choice. Every time the sun dies, madness reigns. Танкі хорроры былі. Ну, гэта новая гульня ад Housemarque, распрацоўшчыкаў Returnal, і Returnal был немного такой хоррорный. Так што гэта таксама, мабыць, можна сказаць, хорроры. Быў Five Nights at Freddy's новый. Вось, была новая гульня ў серыі Dark Pictures, Директива 8020, якая хоррор касмічны будзе. Вось. Ну, гульні кіно з выбарамі. Вось. Ну, вось гэта новая ад распрацоўшчыкаў Returnal у 26-м выйдзе. Што яшчэ было? Midnight Walk. Ну, яе ўжо давно анансавалі, і яна вось выходзе хутка ў маі. Вось. У яе такой вельмі кріповы стыль. Пригоженько, так. Am I right? Close your eyes to make things clear.
Вось гэта, мне здаецца, самы хоррор, якой у нас тут быў на канферэнцыі. Ну, прям самае, прям жах-жах. Вось. Хтосьці можа яшчэ сказаць, што Five Nights at Freddy's новый, но для мяне вось гэта вось самае такое было. Так, ну все тады, дзякуй всем за то, что былі са мной, што паглядзелі гэтыя анонсы. Вось. Так, расцягваем спину і скончваем. Я не ведаю, калі будзе наступны стрим, будзе ли ён увогуле, но я точно буду на канале Анны Мунденсон, калі яна будзе працягваць стрыміць Sims 4. Вось, і не толькі. Ну, не, я просто буду там у чатике сидеть, вось. Так что, калі што, заходзьце да яе і пытайце мяне, дзе стрим, хотя я не ведаю. Дзе, што, калі, навошта... Вось. Так что так. Все, давайте. Папа. Запись выложу на YouTube. На усялякі выпадок. Ай. Так что все. Добраныч всем. Або хто записи смотрит. Доброго дня. Желаю, каб усё было добра. Ну і, дарэчы, хто тут астаўся, можам у рэйд схадзіць. Я пагляжу, хто там є онлайн. І пойдзем. Ладно, все, давайте. Да пабачэння.